Славамір Менцэн – першы кандыдат у прэзідэнты Польшчы. ПіС застаўся без грошай перад выбарамі. Пра гэтыя тэмы ў новым выпуску «Зроблена ў Польшчы» і з вамі зноў Максім і Кірыл. Славамір Менцэн – першы кандыдат на польскія выбары. Што гэта значыць? Чаму так рана? Славамір Менцэн – гэта палітык новай хвалі. Гэта вельмі малады чалавек, яму 38 гадоў споўніцца толькі ў лістападзе гэтага года. Ён у вялікую палітыку прыйшоў, можна сказаць, недавно па гістарычных мерках. Вось ён апошнія пару гадоў, даслоўна, у такім топе ўжо палітыкі. У Сейм, дарэчы, ён патрапіў упершыню вось у 23-м годзе пасля гэтых выбараў. Таму для палітыка такога тыпу вельмі важна збудаваць сваю распазнавальнасць. Дарэчы, ён ужо гэтым карыстаецца, ён ужо ходзіць па розных інтэрв'ю, па падкастах і так далей, ужо ў якасці афіцыйнага кандыдата. Да нас запросім? Можна было б цікава насамрэч паразмаўляць, цікавы чалавек, але думаю, што не пагадзіцца. Ці дае гэта нейкія перавагі? Канешне. Вось тое, аб чым я казаў, ён малады чалавек, ён нядаўна ў палітыцы, не ўсе яго ведаюць. Вось сярод маладых людзей і людзей сярэдняга ўзросту ён вельмі вядомы. Перадусім сярод людзей, якія карыстаюцца актыўна інтэрнэтам. Але вось сярод больш сталога пакалення ягоная распазнавальнасць даволі нізкая, вось дагэтуль яшчэ. І яму вельмі важна зрабіць гэта такі капітал, так, менавіта ў якасці кандыдата ўжо. То пакуль астатнія яшчэ рыхтуюцца, ён ужо такі весь кандыдат. Так, астатнія яшчэ ціхарацца, вось асабліва там, калі гаворка пра дзве найвялікшыя партыі у Польшчы, то бок ПіС і ПО, ён ужо як зорка. Вось аб ім ужо пішуць, ужо вісяць нават ягоныя білборды. Вау. Ну я яшчэ не бачу ніводнага. Я бачыў адзін здымак там у інтэрнэце, у Твітары, там нехта з маіх фаловераў дадаў, таму так, ужо можна пабачыць. Ну але слухай, вось две супрацьлеглыя тактыкі. Ці цягнуць да апошняга, як гэта робіць ПО і ПіС, і першым вось абвесціць. Гэта проста пра распазнавальнасць ці нешта яшчэ тут ёсць? Праз распазнавальнасць гэта, канешне, так. Але, напрыклад, для такіх партый, як Платформа і ПіС, вельмі важна ім пузней, тым лепей, так? Чым пазней, тым лепш. Бо будзе менш часу для контратакаў з боку галоўнага суперніка. Вось таму яны так прыкладна ў адзін і той жа час абвесцяць сваіх кандыдатаў. Славамір Менцэн ідзе на выбары і дакладна ж зразумела, што ён не выйграе. Ну, тыпу, навошта? Проста дзеля пазнавальнасці или што? Не. У палітыцы заўсёды варта памятаць, што ніколі не кажы ніколі, то бок можа здарыцца нешта неверагоднае, некае здарэнне, якое ўзнясе Менцэна на вышыню Алімпу. Але вось калі прымкнем вочы на гэтыя неверагодныя сцэнары, то ўдзел у выбарах для партыі, якая з'яўляецца адной з галоўных партый, заўсёды вельмі важна. Гэта проста, па-першае, справа прэстыжу. Вось трэба выставіць свайго кандыдата, бо такім чынам ты паказваеш сваю сілу, так? Ты паказваеш, што ў цябе ёсць нейкія ідэі. І плюс да гэтага перадвыбарчая кампанія ў прэзідэнта гэта вельмі яскравы шанец, каб вось гэтыя свае погляды, ідэі нанесці шырокай масе людзей. Я вельмі спадзяюся, што падчас гэтых выбараў будуць адбывацца такія сапраўдныя дэбаты вось паміж кандыдатамі. Бо мне здаецца, што Менцэн можа быць зоркай гэтых дэбатаў. Ён вельмі добры ў палеміку. Па-першае, нагадаем, што Менцэн – гэта канфедэрацыя. Так. І давай вось пагаворым пра Менцэна. Хто ён увогуле такі? Ён паходзіць з Таруня. Вось гэта такі прыгожы горад у Куявска-Паморскім рэгіёне Польшчы. Злыя языкі называюць яго бухгалтар з Таруня. Ось, але крыху праўда ў гэтым ёсць, бо ён спецыяліст па падаткам. Ось, ён уладальнік у сваёй канцылярыі, якая займаецца аптымалізацыяй падаткаў для фірм. То бок пошук розных ільготаў, аптымалізацыяй. Як плаціць менш падаткаў. Гэта нармальна. Мне ўжо падабаецца. Так, гэта нармальна. Вось мы з табой людзі таксама, якія там маюць свае фірмы, таму так. У яго прыгожая жонка, Агнешка, ёсць трое дзяцей, то бок шчаслівы малады бацька. Вось self-made man, увогуле, як можна сказаць. Вось такі ідэальны вобраз, насамрэч. Даволі багаты чалавек. Вось ён зарабіў ужо даволі шмат грошай і гэта цэніцца і зарабіў сам сваёй галавой, так. Ён не з такіх вось палітыкаў маладых, якія ішлі па сцежцы ад нейкіх моладзевых арганізацый палітычных, так, якія там маюць розныя партыі польскія. Ён прыйшоў, можна сказаць, крыху звонку. Вось, ён больш сядзеў у бізнесе заўсёды. Ён нават варыць сваё піва крафтавае.
Крафтавае Нічога піва сабе. Бровар Мэнсон. Нехта Ці там з каштаваў маіх... ты яго? Я не, але вось нехта з маіх знаёмых каштаваў, казаў, што такое, ну, даволі недрэннае. Окей. У яго ёсць вось адна такая добрая рыса, вось, якая яму вельмі дапамагае. І менавіта гэта адзін з такіх складовых частак, адна са складовых частак, чаму ён такі папулярны сярод моладзі. Ён вельмі і вельмі добра ўмее ў інтэрнэт. Ён зорка тыктока. Ён вядзе канал Мэнсон. Вось, там, калі не памыляюсь, я сабе нават занатаваў 883 тысячы фаловераў на тыктоку. Дзе ён распавядае даступным языком, вось, даступнай мовай. Вельмі проста пра нейкія падатковыя аспекты. Ну, вось нават да мяне далетала яго відэа пра падаткі. Я думаю, што кожны, хто карыстаецца там інтэрнэтам увогуле ў Польшчы, там раней ці пазней натрапіць на ягоныя відэа. Што трэба ведаць пра яго погляды? Ён ультракансерватыўны чалавек. У 2019 годзе падчас адной з прэзентацыі канфедэрацыі ён сказаў вось фразу, я нават сабе тут занатаваў, каб была цытата. Не chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. To bok, my nie chcemy Hebrejów, homoseksualistów, abortów, podatków i Europejskiego Союза. Гэта ў той момант разляцелася так вельмі шырока і нават паляцела ў свет, вось у медыйную сферу, як пёнтка канфедэрацыі. Вось то бок такія 5 галоўных пунктаў, з якімі канфедэрацыя ідзе на выбары. І ён там спрабаваў крыху гэта перайграць, сказаў, што там вырвана з кантэксту. Ну, усе палітыкі заўсёды кажуць, незалежна ад увогуле. Што вырвана з кантэксту. Кожны палітык гэта вось каронная фразачка, вось якую трэба памятаць. Усё, што для палітыка гучыць дрэнна, гэта вырвана з кантэксту. Але пазней вось трэба даць яму належнае, там недзе ў 22 ці 23 годзе, калі яго запыталі чарговы раз пра вось гэта ягоны выраз, гэтую цытату, то ён крыху злагодзіў свой падыход. Вось, і ён там ужо сказаў крыху інакш, што калі гаворка пра хомасексуалістаў, то яны яму не перашкаджаюць. Вось, а калі гаворка пра габрэяў, то яго стасунак да габрэяў прыкладна такі, як да пакістанцаў ці там іншых там нацыянальнасцяў, таму так вось крыху, скажем так, злагодзіў. Але вось калі гаворка пра аборты, тут ён абсалютная забарона абортаў. То бок увогуле, каб не было ніякай магчымасці рабіць аборт. Нават калі там вось медычныя паказчыкі, так. Калі гаворка пра эканоміку, ось, бо погляды заўсёды так яны з дзвюх такіх частак. Ось, светапогляд, агульны такі справа светапогляду і гаспадарчыя пытанні. Ось, і ў гаспадарчых пытаннях там рынок. Ось, такі лібертарыянізм, вось больш. Ніжэйшыя падаткі, удзел дзяржавы ў гаспадарцы павінен быць вельмі абмежаваны. Я чытаў іх праграму. Ось, там сапраўды сур'ёзны дакумент. Калі каму цікава, сапраўды пачытайце, там ёсць цікавыя пункты. Для мяне асабіста, напрыклад, вось справы светапогляду, яны такія крыху людажэрныя, і вось менавіта для мяне яны перакрэсліваюць. Але, вядома, кожны выбірае сам для сябе. Мы хутка перайдзем да яго партыі, паразмаўляем падрабязней пра канфедэрацыю. Распавядзі, яшчэ не ведаю, некалькі фактаў, якія трэба ведаць пра Мэнсена. Вось ты пытаў адносна удзелу яго ў выбараў, навошта ўвогуле. Ёсць такое паняцце, як феномен трэцяга месца на выбарах прэзідэнцкіх. Можа здавацца, што галоўнае месца на выбарах – это першае і другое. Не, першае і трэцяе. Я б нават увогуле казаў, што толькі першае. Вось не. Бо так, першае, вядома, першае месца – гэта прэзідэнт. Другое месца – гэта параза. Але ёсць трэцяе месца. Чалавек, які займае трэцяе месца, ён атрымоўвае вялікі бонус у постаці вялікага палітычнага капіталу. І у такой, скажем так, вельмі сучаснай гісторыі Польшчы, вось апошніх там 15 гадоў, ёсць некалькі прыкладаў, такіх яскравых прыкладаў. Першы, які вось вядомы на дадзены момант, нават усім, гэта Галоўня. Так, вось мы размаўлялі пра яго, што ён удзельнічаў у выбарах у 2020 годзе, атрымаў 14%. І вось на хвалі гэтага капіталу ён пачаў будаваць свой рух, скалаціў вось нейкую там партыю, там штучную, не штучную, але ўсё ж такі, так. І прайшоў партыя выйшла ў Сейм. Так, гэтая партыя ўвайшла ў Сейм. Канечне, там разам з ПСЛ, але гэта ўжо іншая справа. Быў яшчэ адзін цікавы прыклад. І стаў спікерам Сейму. Так, ён стаў спікерам Сейму фармальна другой асобай у дзяржаве. Ось, як бы не глядзець. І быў яшчэ адзін прыклад на 5 гадоў раней.
Ёсць такі дэпутат у польскім сейме Павел Кукіс. Дарэчы, пра яго вось мем Кукіс па-ангельску, так, частачка. Ён увогуле спявак. Вось, гэта ёсць такі гурт перші. Ён вось паходзіць з гэтага гурта. Ягоныя погляды такія даволі блізкія да канфедэрацыі ў нейкім сэнсе. Ён антысістэмовец, так. Ось, ён, дарэчы, меў даволі цікавыя ідэі, тыпу там змяніць ардынацыю выбарчую ў Сейм з вось гэтай прапарцыянальнай, так, калі мы галасуем на спіс кандыдатаў, на аднамандатныя акругі. Ось як гэта робіцца, напрыклад, у Великабрытаніі. Так, дзе ўся краіна падзелена, і з кожнага вось там ёсць адзін дэпутат, якога можна скасаваць. Ось, ёсць такая сістэма, што можна адвоўваць, так. Ён удзельнічаў у выбарах у 2020 годзе, прабачце, і атрымаў 21 амаль што адсотак. У першым туры. Гэта вау. Сапраўды, гэта проста неверагодна добры результат. Вось калі там будзем памятаць, што там Дуда з Камароўскім атрымалі прыкладна столькі ж, там каля 35, каля я добра памятаю, так. І на хвалі вынікаў гэтых выбараў ён таксама сабраў сваю там, гэта не была нават партыя, гэта быў такі рух там Кукіс 15, Кукіс 15 ён называўся. Так, яны таксама патрапілі ў Сейм, і там ужо пасля распаліся і іх прыглынуў проста піс. Ось, таму удзел выбараў для Мэнсона важны ў тым, каб заняць 3-е месца. Ён нават вось учора падчас размовы з там журналістамі ў падкасці сказаў, што я абганю галоўню, ось, і займу 3-е месца. І гэта ягоная сапраўдная мэта. Окей, перед тым, как мы поразмаўляем больш падрабязна пра канфедэрацыю, нагадаем, што нас можна падтрымліваць на Buy Me Coffee, а таксама лайкамі, каментамі, расшарамі, і не ведаю, просто думайце пра нас часцей, і нам будзе прыемна. Сябры, мы вельмі ўдзячныя вам за вашу падтрымку. Гэта ўвогуле першыя здымкі нашага падкасту пасля прэм'еры першых выпускаў. Таму у мяне ёсць вось першая магчымасць падзякаваць вам за вашы лайкі, падпіскі, увогуле тую неверагодную колькасць праглядаў і, канешне, за падтрымку на Buy Me Coffee. Гэта вельмі важна. Давай тады падрабязней пра канфедэрацыю. Што пра іх трэба ведаць, што ў іх за погляды, што за праграма? У адным з мінулых нашых выпускаў мы ўжо коротка размаўлялі пра канфедэрацыю. Гэта такая асаблівая партыя, яна партыя федэратыўнага тыпу. Так, то бок, гэта вось спалучэнне некалькіх партый адначасова. Погляды ў іх вось прыкладна такія, як у Мэнсона. То бок, з аднаго боку кансерватызм, вось калі гаворка пра справы светапогляду, так, і максімальная свабода, калі гаворка пра эканоміку, так. Яны вось так і акрэсліваюць сябе як вольнасцёвцы, то бок, за вольны рынок. У 23-м годзе на выбары яны ішлі з вельмі цікавай праграмай. Яна нават называлася, мела такую вось пафасную назву «Констытуцыя вольнасці», то бок «Констытуцыя свабоды». Яна была падзеленая на 8 раздзелаў. Вось там былі падаткі, палітыка, звязаная з Еўрапейскім Саюзам, адукацыя, іміграцыя, энергетыка, харчовая палітыка, жыллёвая палітыка і здароўе. То бок вось такі сапраўды вялікі комплекс. Гэта такі вялікі дакумент. Я яго там чытаў, праглядаў, і там сапраўды ёсць цікавыя рэчы. Я для сябе вось пазначыў, я памятаю, калі чытаў гэтую праграму, па-першае, ліквідацыя падатку бэлькі. Ось, я вам распавяду, што такое падатак бэлькі. Калісьці, там даўным-даўно адзін з урадаў Рэчы Паспалітай вырашыў увесці тымчасовы падатак. Ось. Калі у вас ёсць нейкія грошы, якія вы хочаце пакласці, напрыклад, на локаты, так, ось, ці проста ў банк занесці, каб капалі нейкія там адсоткі, ад гэтага прыбытку, які вы атрымаеце, у вас скасуюць працэнт. Ось. Жесть, так, дзяржава, так, вось, банк кажа табе, што ты атрымоўваеш 7%, а пасля гэтага вось, ад той вось, сумы, якую ты атрымоўваеш, 19% забірае дзяржава. 19, так. То бок, красей, вось, прыклад, так, 1000 злотых ты паклаў, праз год у цябе 70 злотых прыбытку, вось ад гэтых 70 злотых пятую частку амаль дзяржава забірае. Так, гэта нікому не падабаецца, бо, па-першае, няма ніякіх лімітаў, то бок нават вось звычайныя простыя людзі, у якіх няма вялікай колькасці грошай, вось некая бабуля накапіла 10 000 злотых, так, паклала іх у банк,
і яе абкрадаюць. Ну, мне таксама ляжаць грошы ў банку, і я таксама бачу, як мне забіраюць грошы. І гаворкі пра то, як скасаваць гэты падатак, ідуць, ну, колькі я сябе памятаю, насамрэч. І ніводны ўрад гэта не зрабіў. Ось, дарэчы, новая кааліцыя нібыта мела там пункт у праграме, і нібыта там нейкія размовы ідуць пра то, як скасаваць. Далей, мы бачым квота вольнага ад падатку 12 раза мінімальна. То бок, ёсць такое паняцце, як сума, ад якой дзяржава не пабірае падаходны 30 000 злотых. Падаходны падатак. У дадзены момант 30 000 злотых, кааліцыя абяцала 50. Туск 60. 60. 60 000, але Я чакаў. Гэта быў чысты папулізм, я ў гэта не верыў спачатку. І, ну, таму тут, прынамсі, у мяне расчаравання няма, бо я ведаў, што гэта не зробяць. Вось яны прапануюць, каб была проста на ўзроўні 12 мінімальных заробных плат. Сколько мінімалка зараз? У дадзены момант 4600 штосьці там. Я на шчасце не працую за мінімальную, таму... Окей, ну окей, няхай 4000, і ты бы 12 раз... 4600, здаецца. То бок, гэта прыкладна 55 000. Ось, ну, амаль што 60 000, ось, які абяцала кааліцыя. Прыемна. Трэба заўсёды памятаць, што каб камусьці грошы даць, трэба е недзе ўзяць. Так? Маргарет Тэтчер, там, хай зямля і будзе пухам, некалі сказала, што ў дзяржавы не мае сваіх грошай. Ёсць грошы падатнікаў. І гэта проста вось святая праўда, ісціна, скажем так. Гэта трэба прытрымлівацца. Ёсць таксама вельмі цікавая прапанова рэформы «Мешканне для каждого». Канешне, ну, сама назва «Мешканне для каждого» это не значыць, што кожны атрымае мешканне, але я праглядаў гэты дакумент, там каля 50 сторонак такога сапраўды глыбокага, добрага аналізу. І вось я чытаў, і мне хацелася ісці галасаваць. Сур'ёзна. Не, там, вось, шчыра прызнаю, там ёсць добрыя пункты. Бо яны спрабавалі пагуляць у такі больш комплексны падыход. То бок, яны звярнулі ўвагу на тое, што ў гарадах польскіх, напрыклад, цяжка даступныя грунты пад будову. Праз гэта менш будуецца новых дамоў. Гэта вельмі важна, бо, вядома, ім, калі было больш прапановы, так, то цэны былі б ніжэйшыя. Бюракратызацыя працэсу. Плюс, увогуле, напрыклад, вось таксама крытыка праграмы левых. Яны там звярнулі асабліва на гэту ўвагу, што левыя прапануюць, каб дзяржава будавала кватэры ў арэнду, арэнднае жыллё. Зусім запамінаючы аб тым, што вось у нашай частцы Еўропы людзі хочуць мець сваё. У нас няма вось гэтай культуры ўсё жыццё жыць у арэндаваным жыллі. Яшчэ адзін важны пункт – гэта тое, што яны прапаноўвалі, каб лакальныя ўлады, то бок органы мясцовага самакіравання мелі большы доступ да грошаў з падаткам. Гэта сапраўды вельмі важны пункт. ПіС, дарэчы, вельмі моцна абмежаваў. Бо ПіС з самажондамі так не вельмі добра сябраваў заўсёды. І абсалютна апошні пункт, гэта ўжо не з іхняй праграмы, гэта прагучала з вуснаў палітыкаў канфедэрацыі ўжо пасля выбараў. Яны прапанавалі зрабіць канстытуцыйны рэсет, то бок канстытуцыйную перазагрузку. Бо для людзей, якія, напрыклад, у апошнія гады назіралі, як змянялася дзяржава і пад кіраўніцтвам ПіСу і як павадзіла сябе платформа ўжо пасля таго, як адбылася перадача ўлады, то мы бачым, што проста ідзе такая эрозія дзяржаўных інстытутаў. Так? То бок вось ёсць праблема з судамі. Некалі мы пра гэта, дарэчы, ну, я думаю, паразмаўляем, бо гэта вельмі вялікая тэма. Адна частка судоў не прызнае іншую частку судоў. Ну і карацей, проста яны прапанавалі, вось, каб проста ўсе разам сели і дамовіліся, што слухайце, хлопцы, там і дзеўкі, так? Вось давайце вось зробім такія пункты, хтосьці недзе саступае, дамовімся і вось увядзем папраўкі ў Канстытуцыю. Не атрымалася. Не атрымалася. І платформа, і ПіС сказалі, ну што мы там, ну будзем там думаць, или гэта вельмі цяжка, нічога не атрымаецца, а не будзем нічога рабіць. Эканамічна быццам бы ўсё добра, але па светапоглядзе ёсць пытаннічкі. Пра светапогляд. У канфедэрацыі ёсць такі, как это сказать, замечательны чалавек, Януш Корвін-Міка. Яму ўжо шмат год, і пра яго ёсць некалькі цікавых гісторый. Распавядзі, хто гэта? Ну, па-першае, сябры, ён ужо не ў канфедэрацыі, трэба памятаць. Ён пасварыўся з усімі, гэта не першы раз, калі ён так пасварыўся. У выніку яго не запрасілі у выбарчы спіс канфедэрацыі. Ось, ён абразіўся, выйшаў з канфедэрацыі і стварыў сваю новую партыю, якую назваў, тадам, Корвін. Ось, ну, так, яго заўсёды
заўсёды прыкладна такая назва ўсіх яўных партый. Быў галоўным чалавекам мемам, пакуль ён быў у канфедэрацыі, і пасля гэтага вось гэтая мянушка перайшла, скажем так, да Гжегожа Брауна, так. Сябры, я хацеў бы яшчэ раз асабіста падзякаваць усім вам за падтрымку на сервісе Buy Me a Coffee. У нас там распісаная градацыя ступеняў падтрымкі нашага падкасту. І калі мы распісвалі самую дарагую падпіску, якую мы назвалі «Пан Прэзес», то мы напісалі, што вашае імя будзе на дошцы каля ўваходу ў нашу студыю, калі яна ў нас появіцца. Арцём, я ведаю, што мы з табой можам на ты, бо мы ўжо размаўлялі. Калі ты думаў, што мы жартуем, то ты сапраўды памыляўся. Карацей, вось. Дашка ў нас уже ёсць. Студыі пакуль няма, але дашка ўжо цябе чакае. Дзякуй табе вялікі. Што за гісторыя з тым, што ПіС пазбавілі грошай? Што там увогуле за скандал адбыўся? Справа ў тым, што існуе такі орган панствовая камісія выборча, ПКВ, дзяржаўная выбарчая камісія. Так. Гэта такі орган, які рэгулюе ўвогуле выбарчыя працэсы. І пасля ўсіх выбараў партыі павінны даць справаздачу ось, у ПКВ. Так? І ПКВ правярае, ці ўсё было добра. Калі нешта было недобра, то можна атрымаць пасрацы. І ПіС атрымаў. І ПіС атрымаў. Пачаць трэба з таго ж, як увогуле фінансуюцца партыі ў Польшчы. Ось, калі стваралася дзяржаўная сістэма, ось, калі прапісвалася Канстытуцыя, нам гэта, памятаю, распавядаў адзін ось, вельмі там вумны чалавек у ВНУ, які прымаў удзел увогуле ось, у працэсе пісання Канстытуцыі ў Польшчы. То была такая ідэя, каб было дзяржаўнае фінансаванне партыі, каб пазбегнуць алігархізацыі. Так? Вось каб не з'явіліся нейкія алігархі, якія там валодаюць мільярдамі, якія проста выкупяць партыю і будуць вось так з задняга сядзення так вось кіраваць Польшчу. Ну, типу, неяк збалансаваць сістэму. Так, вось такім чынам спрабавалі збалансаваць сістэму, і, дарэчы, гэта сістэма працуе. Вось дагэтуль яна працуе, алігархічных партый у Польшчы няма. І карацей, ад дзяржавы кожная партыя атрымоўвае два віды фінансавання. Першы – гэта датацыя, так? Калі партыя дае справаздачу, калі ўсё добра, вось, то ёсць нават такая формула, у залежнасці ад колькасці здабытых мандатаў у Сейме і у Сенаце, чым больш, тым большую датацыю атрымоўвае так партыя. Другая частка – гэта так званая субвенцыя. Ось. Гэта таксама такая датацыя, але штогодная. Ось. Кожны год на дзейнасць партыі яна атрымоўвае з бюджэту грошы. Грошы патрэбны вялікія, бо кожная партыя мае вялікія выдаткі, так? Гэта і фінансаванне розных мерапрыемстваў, ахова і гэтак далей, і гэта агітацыя таксама там нейкая ці нешта яшчэ. І вось гэтая другая частка грошай, яна не залежыць ад месц у парламенце? Яна таксама залежыць. Ось. Плюс ёсць яшчэ ўзносы. Гэта вядома. Там кожны чалавек можа падтрымаць сваю партыю, але там ёсць ліміты. Вось таксама, каб алігархі проста не перакуплялі. Так? Вось на дадзены момант гэта 64 500 злотых у год ад аднаго чалавека. Вось не больш за тое. Пасля выбараў, калі ПіС падаў сваю справаздачу, то у ПКВ, то бок у камісію выбарчую, пачалі надыходзіць дакументы, што не ўсё было так гладзенька ў ПіСе. І насамрэч даволі даўно ўжо там некалькі гадоў цягнецца гісторыя з фундушам справядлівосці, напрыклад, ось які выкарыстоўваўся палітыкамі засяроддзя Збігнева Зёбры як у якасці такога выбарчага фонду. Так? Збігнев Зёбра – гэта ПіС? Збігнев Зёбра – гэта член з'ядночанай правіцы, так, вось аб'яднаных правах, коротка ПіС. Згодна з законам, калі ПКВ знойдзе, што, прынамсі, 1% грошай на выбарчую кампанію пайшоў неяк не так, і насамрэч дастаткова проста невялікіх хібаў, так, то яны накладваюць вельмі вялікія кары. ПіС выдаткаваў на выбарчую кампанію амаль што 39 мільёнаў злотых. Ось. То бок дастаткова было знайсці нейкія хібы на 390 000. ПКВ знайшла на суму амаль што 3,6 мільёна злотых. Пры гэтым там вось каментатары, там журналісты кажуць, што ПКВ яшчэ проста не даглядзела, там насамрэч шмат больш, але гэта ўжо там, вядома, іншая справа. У выніку, згодна з законам,
ПіС павінен звярнуць гэтыя грошы, вось 3,6 мільёна злотых у бюджэт дзяржавы. Плюс з датацыі, вось, якую яны павінны атрымаць пасля выбараў, у іх адымуць трыкротнасць вось гэтых 3,6 мільёнаў злотых. Матэматыка пачынаецца крыху. Больш за 10 мільёнаў. Ужо больш за 10 мільёнаў. Там разам ужо 14 мільёнаў, так прыкладна, там нават больш. Плюс яшчэ штогод вось кожная выплата будзе памнейшаная на гэтыя 10, там амаль што 11 мільёнаў злотых. То бок разам выйшла 57 мільёнаў злотых кары. Гэта страта прыкладна 40% таго, што яны ўвогуле разлічвалі атрымаць, бо яны разлічвалі там на 143 ці 2 мільёны злотых прыкладна так. Вось, то бок гэта сапраўды гіганцкія грошы. І гэта яшчэ не канец. Бо пасля гэтага камісія будзе разглядаць гадавую справаздачу фінансавой партыі. Ось, і калі яшчэ і там знойдуць нейкія хібы, то яны могуць увогуле пазбавіць грошай партыю. Ад дзяржавы. Ад дзяржавы, так. Амаль што адразу пасля абвяшчэння рашэння па рэакцыі палітыкаў ПіСу было бачна, што такі ціхі жах крыху, бо ўсе разумелі, што будзе вельмі цяжка. Ось, амаль што адразу пайшлі чуткі, што яны абмяжоўваюць там аренду нейкіх памяшканняў, так там адмаўляюцца там ад нейкіх офісаў сваіх, там недзе там у рэгіёнах. Напрыклад, на нейкія мерапрыемствы казалі члену сваёй партыі купляць кветкі за свае грошы. Вось, некалькі дзён таму, калі быў пратэст права і справядлівасці пад міністэрствам справядлівасці, то Качынскі сказаў вось лідарам там рэгіянальным за свой кошт арганізаваць аўтобусы, каб прывезці людзей. То бок, сапраўды пайшла вялікая эканомія, гэта бачна, гэта для них вялікая праблема. Яны арганізавалі збор грошай. Вось, амаль што адразу. Як мы. Як мы, дарэчы, так. У вас ёсць выбар падтрымаць нас ці права і справядлівасць. Але ёсць адзін важны фактар. Ёсць такая мабілізацыя, вось такая знізу, так, вось людзей. Там людзі плацяць, там вось пенсіянеры, там па 10 злотых, па 20 злотых. Гэта вельмі людзей мабілізуе. Плюс ПіС пачаў будаваць вось гэтую нарацыю, што нас пакрыўдзілі, у нас забралі грошы. Яны кажуць, што гэта частка палітычнага спектакля. Вось я хацеў спытаць, ці была нейкая рэакцыя, тыпу гэта ўсё новая ўлада прыйшла? Канешне, была. І калі шукаць адказ на пытанне, ці гэта палітычны спектакль, так, гэта палітычны спектакль. Але ПіС спаткнуўся проста вось на ўласнай зброі, скажам так. Бо дзяржаўная выбарчая камісія перад 18 годам складалася з суддзяў. Ось. Гэта былі такія сталога ўзросту людзі з вялікім досведам, прафесары, суддзі, прафесійныя, так. Людзі ў інтэрнэце іх называлі лясныя дзядкі. Ось такія лясныя дзедулі, так. Ось. Але яны вось проста суха працавалі па таму, што кажа закон, так. У 18 годзе ПіС сам змяніў прынцып фарміравання паспявой камісіі выборчай. Цяпер яна залежыць ад Сейму, ад палітыкаў. І ў дадзены момант у ПКВ перавес маюць людзі, якіх намінавала дзейная ўлада. То бок яны самі на сябе расставілі пастку. Так, яны самі сабе стварылі праблему. Таму казаць пра тое, што гэта палітычна, прабачце. Але гэта палітычна. Так. Слухай, а наколькі гэта крытычна перад выбарамі? ПіС, як партыя, патрабуе 2 мільёны злотых штомесяц на функцыянаванне вось проста сваёй партыі. Да таго ж варта памятаць, што перад выбарамі 23 года ПіС узяў вялікі крэдыт у дзяржаўным банку ПКО. Выбары в крэдыт? Не, гэта нармалёва. Гэта нармальная сітуацыя, усе партыі так робяць. Яны ўзялі 35 мільёнаў злотых. Ось, і ўлада змянілася, і новыя ўлады ў банку запатрабавалі вярнуць грошы. Кажуць, што банк ужо пачаў налічаць адсоткі. Адсоткі, прабачце. То бок ім трэба гэтыя грошы вяртаць. У іх дадзены момант гэтых грошаў няма. Вось, яны вось працягваюць збор, наколькі я там разумею, што нешта каля 6 ці 7 мільёнаў злотых ужо собрана. Я магу памыляцца, колькі там у дадзены момант. У момант выхаду серыі ўжо будзе дакладна больш, то бок збор ідзе. Але вось колькі ім трэба на выбарчую кампанію?
Анджэй Дуда у 2020 годзе выдаткаваў, калі я добра памятаю, 28 мільёнаў злотых. Вау. Ну, гэта, насамрэч, не так шмат. Вось калі мы паглядзім там на амерыканскія кампаніі, дзе там мільярды. Ну, а па польскіх мерках? Ну, гэта шмат. Вось. Але што тычыцца Дуды, то варта памятаць, што там быў яшчэ вялікі адміністрацыйны рэсурс. Было ТФУП, вось якое было проста... Тэлевізія. Про Дуда, так. Вось там увесь час быў толькі ён. А цяпер гэтага не будзе. У ПіС з гэтай нагоды сітуацыя з выбарамі яшчэ больш ускладняецца, бо, як мы ўжо казалі ў адным з мінулых выпускаў, яны шукаюць свежы твар, так? Вось, які не запэцканыя там рознымі скандаламі, і гэтую асобу трэба будзе выпрамаваць. Як яны будуць выкручвацца, тут мы яшчэ паглядзім. Плюс яшчэ няма канчатковага рашэння адносна гадавой справаздачы ПіСу, так? То бок усё можа быць яшчэ горш. У мінулым былі такія яскравыя выпадкі, калі ПКВ пазбаўляла грошай амаль што цалкам. Ось, напрыклад, ПСЛ 3 разы папаўся. Ось. ПКВ заўсёды дзейнічае вельмі жорстка. Ось, яны сапраўды вельмі жорсткія. І аднойчы ПСР мусіў прадаць сваю сядзібу. Нічога У іх была сядзіба на Гжыбовскай в Варшаве. Добрая вуліца. Добрая вуліца, была вялікая сядзіба, яшчэ там з даўных часоў. Вось, яны былі вымушаныя прадаць, бо ў іх увогуле не было грошай. Дарэчы, канфедэрацыя амаль што не страціла 20 мільёнаў злотых праз тое, што перавод грашовы на 300 злотых пайшоў не на той рахунак. То бок вось настолькі жорстка заўсёды дзейнічае ПКВ, гэта сапраўды так. Давай яшчэ раз прагаворым, што, ну, па-перша, у ПіСа будуць вялікія праблемы з грашыма. Пра што іх пакаралі так? Ну, насамрэч, там праверылі дакладна не ўсё, бо там можна капацца, здаецца мне, вельмі доўга. 183 тысячы гэта працаўнікі жондавego цэнтру легіслацыі, гэта вось урадавы цэнтр легіслацыі, то бок законатворчасці. Яны у свой працоўны час удзельнічалі у перадвыбарчых пікетах свайго шэфа, які кандыдаваў па спісах права і справядлівасці. Ёсць яшчэ больш цікавыя, напрыклад, ужонт ваеводскі, то бок ваеводская адміністрацыя, так, у ваеводстве вармінска-мазурскім выдаткавала 100 тысяч злотых на відэаролікі, прамуючыя ПіС. Яны пасля сказалі, што гэта была памылка. 2 мільёны 620 тысяч злотых. Гэта Збігнев Зёбра, ён быў міністрам справядлівасці на той момант. Ён выдаткаваў гэтыя грошы на ролік, відэаролік, які у апісанні быў ролікам, які распавядаў пра працу міністэрства. А насамрэч гэта быў ролік, які прамываў пана Збігнева Зёбра. Пры гэтым, што цікава, яны ў той момант, калі зрабілі гэты ролік, яны запыталіся юрыстаў, ці можна публікаваць такі ролік, ці ПКВ не прычэпіцца да гэтага роліку. Юрысты сказалі, ні ў якім разе не публікаваць, напэўна, прычэпіцца, бо гэта агітацыя. То бок яны выдаткавалі 2 мільёна. І яны апублікавалі. Ну ладно, ну слухай, калі б яны патрацілі 2 мільёна грошай на ролік, які б не апублікавалі? Ну, было б шкада, конечно. Ну, карацей, увогуле, вось проста падсумоўваючы, так? Такое адчуванне, што яны сапраўды думалі, што яны будуць кіраваць вечна. Што вось ніколі не прыйдзе нехта, хто іх скантралюе. Вось, бо проста вось калі табе нават кажуць, што не публікуй. Вось, сам сабе капаеш яму, так? Але не, ўсё ж такі публікуюць. І вось, і на гэтым яны проста сапраўды спаткнуліся. І праблемы ў іх ёсць, і яшчэ доўгі час будуць. Калі вам спадабаўся выпуск, пастаўце лайк, націсніце падабайку на любой мове, на якой вам падабаецца. Напішыце каментар і падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, таму што нам вельмі важная ваша падтрымка. Дзякуй за тое, што вы праглядзелі гэты выпуск. У наступных выпусках мы будзем ужо размаўляць таксама пра бягучыя падзеі. Не забывайце нас падтрымліваць лайкамі, падпіскамі і на сервісе Buy Me Coffee. Нам будзе вельмі прыемна. До сустрэчы.